Велике вам всім дякую. Мой низький поклон усім тим людям, які в Білорусі і за межами Білорусі думали про мене, клопотилися, які організовували всю цю допомогу. Але я хочу сказати, що ми мусимо пам'ятати в тих людях, які застилися. У гэтай живодерні, як я називаю, К-24, це саме сапраўдная живодерня. Там засталася Ольга Майорова, там засталася Олена Гнаук, там засталася Вікторія Кульша. Ситуація у гэтых людей вельмі катастрофічная. Яны все ўшызаюць ПКТ. Амаль всем іх зноў будуць фабрыкаваць зноў гэту 411 артыкул. Я вельмі прашу не забывацца на гэтых людзей і ўсе сілы аддаваць на тое, каб іх вызваліць. Я пра гэтыя людзі прайшлі гэты шлях таксама. Яны вельмі чакаюць, яны вельмі спадзяваюцца на вашу дапамогу. Яны вельмі на вас спадзяваюцца. Калі ласка, дзякуй, даруйце. Вельмі катастрафічная сітуацыя з гэтымі людзьмі. У Вікторыі Кульшы, напэўна, ўжо адмовілі ныркі. Яна атрымала галадоўкі проста па месяцамі. Яна адмаўлялася ад вады і піцця. Яна ўскрывала сабе вены, ей кідалі з гэтым у ШИЗА кідалі. Яна ў ШИЗА ўскрывала сабе вены, яна ў ПКТ трымала галадоўкі. Яна адмаўлялася ад дапамогі лекараў. Калі ласка, апошні месяц ситуация была такая, что мне порушение всех терминов, мне просто одразу после гэтага 13-го, калі уступил уже у силу гэтай все их нелегитимные незаконные присуды, они вывезли меня у Рэчыцу. У Рэчыцы, пратрымаўшы 10 дзён на карантыне, яны тэрмінова перакінулі мяне ў атрад. Я зразумела, што гэта робіцца для таго, каб я ні ў якім разе не перасеклася з Вікторыяй Кульшой. І сапраўды я адразу привезли пасля мяне ў гэты карантын, і з карантыну яе сфабрыкавалі адразу парушэнне, адразу кінулі ў ШИЗА. ШИЗА з лістапада 24-го году уже не 10 дзён, гэта 15 дзён. Там зрабілі страшэнны рамонт, просто там зрабілі просто падвал. Чалавек 15 дзён, уявіце сабе. Просто, каб вы разумелі сітуацыю, гэта не то, што 15 дзён. Нас бесперапынна трымалі вось у гэтых умовы катавання, просто умовы катавання. Бесперапынна гэта трымаюць з восені 21-го году, калі нас першы раз кінулі ў ШИЗА і ПКТ. І чалавек фактычна на вуліцы не бывае. Я подлічила, что у 23-м годзе, напрыклад, я была на вуліцы толькі 8 дзён. Увесь астатні час гэта ШИЗА і ПКТ.